У гэтым відэа будзе пераказ аповесці «Найдорф». І напісаў яе ў 1975 годзе Іван Пташнікаў. Падзеі, апісаныя ў творы, адбываюцца ў маі-чэрвені 1944. Гэта твор пра вайну. І як усе творы беларускіх пісьменнікаў, напісаныя пра вайну, «Найдорф», напэўна, можа ўспрымацца як своеасаблівы пратэст супраць смерці і разбурэння. Чытаць гэты твор складана і не толькі ў эмацыянальным плане. Тут шмат дыялектызмаў, абарваных перарывістых сказаў, і часам ствараецца ўражанне, што ты нібыта трапляеш у плынь свядомасці персанажа. Ну а зараз кароткі змест аповесці «Найдорф». Аповесць складаецца з двух частак, і першая называецца «Заслон». То, што адбываецца навокал, мы бачым вачыма двух герояў – Ефрема Жавранкі і Алёшы Белановіча. І не проста бачым, а мы адчуваем пахі, чуем гукі і фактычна трапляем туды, дзе, як піша Пташнікаў, кіпела, як у катлы. Гэта быў час апошняй, самай жорсткай фашысцкай блакады. У аповесці апісана нацысцкая карная аперацыя, якая была рэалізавана ў Беларусі на пачатку лета 1944. Фашысты мелі на мэце акружыць і знішчыць усе партызанскія брыгады ў барысаўска-бягомельскай зоне. І такім чынам у сапраўдным катле на зямлі апынуліся дзесяткі партызанскіх брыгад, а разам з імі і жыхары мясцовых вёсак. У творы Пташнікава гэтыя гістарычныя падзеі паказаны праз одну конкретную ситуацию. На линии жорсткіх баёў быў выставлены заслон. У окопа сядзелі партызаны Жавранка, Гурбан, Геніатулін, Алёша Белановіч і Кім Ушакоў. Старшым у гэтым заслоне быў Ушакоў, ваенны кадравік, вопытны баец, які ў свой час камандаваў узводам. Заслон Ушакова павінен быў прыкрываць атрад, які адступаў апошнім пасля сутычак з немцамі ў вёсках Жары і Венера. Немцаў трэба было стрымаць да начы, а раніцай з боем адступаць у сяло Пячное. З самага краю ў заслоне быў акоп Ефрема Жавранкі. У метрах 20 ад яго ляжаў Кім Ушакоў. Далей за Ушаковым на лініі былі татарын з Волгі, Геніатулін і аўтаматчык Гурбан. Фактычна ўсе яны былі аднавяскоўцамі, акрамя Ушакова. Усе лічы свае венерскія, так думаў, лежачы ў акопе Жавранка. Геніатулін з'явіўся ў іх вёсцы, калі адступалі нашы, так і застаўся жыць з Галінай Александравай. Потым пайшоў у партызаны. Гурбан ваяваў на фінскай вайне, вярнуўся, працаваў у леспрамгасе ў аўтакалоне грузчыкам. Іх аўтакалона часта стаяла ў Венеры. У атрад Гурбан прыйшоў разам з Жавранкам. За Гурбанам быў акоп, у якім ляжаў Алёша Белановіч, таксама венерскі хлопец, самы малады ў атрадзе, яму толькі 17-й год ішоў. Рваліся міны, сакатаў нямецкі кулямёт, дзесьці ў Венеры стралялі з вінтовак. Жавранка падумаў, што яго жонка Кланя з дзецьмі, напэўна, ўжо ў Пячным, ці занялі ўжо немцы Венеру, ці не, заставалася толькі здагадвацца. І якія планы далей у ворага, ці адразу яны пойдуць на Пячное. Гэтае пытанне задаваў сабе Жавранка, знаходзячыся ў акопе, і яму пачынала здавацца, што ён ужо вечна ляжыць у гэтым акопе, быццам бы і не было ніякага жыцця ад вайны. Быццам бы ён так і вырас у гэтым акопе з зямлі і расце як грыб. Напэўна, тут яму і суджана пакласці сваю галаву. Раптам на дарозе з'явіліся немцы, іх было больш як рота. Ад першых стрэлаў здрыганулася зямля. Жавранка доўгімі чэргамі страляў з аўтамата па немцах, якія хлынулі ў яго бок. Ушакоў і Гурбан стралялі па жыце, куды адпаўзалі ворагі. І зноў пачалі рвацца міны, і ўжо нічога не было відаць. Прайшоў некаторы час, страляніна сціхла, перасталі біць мінамёты. Алёша са свайго акопа назіраў за тым, як садзілася сонца. Затым ён паклікаў Гурбана, але ніхто не адазваўся. Тады ён пабег, прыгінаючыся ў той бок, дзе знаходзіўся акоп Гурбана. Аднак на месцы акопа ён убачыў толькі круглую яму. Азірнуўся і заўважыў каля пасечнага асколкамі пня прыклад аўтамата. Гэта ўсё, што засталося ад Гурбана. І Алёша раптам падалося, што зямля стала белай, нібы ад снега, а немцы, якія ляжалі на зямлі, былі як дровы, скінутыя на гэты снег. І Алёша ўспомнілася марозная зіма 41-го года. Тады ў іх вёску, якраз на захадзе сонца, прыехала леспрамгасаўская аўтакалона з грузчыкамі. Рабочыя асталяваліся ў хаце Юлькі, Альдзінай маці. А Альдзя – гэта дзяўчынка, з якой Алёша хадзіў у школу за 5 вёрст ад вёскі. І аднойчы раніцай Алёша, як заўсёды, збіраючыся ў школу, зайшоў па Альдзю і убачыў за сталом у Юлькі шмат рабочых.
Гурбан, які пазней уваліўся ў хату, тады пажартаваў наконт Алёшы з Адзі, звяртаючыся да хлопца, сказаў, што зяцем будзеш. Алёша накіраваўся да акопа Геніатуліна, але там было пуста. Мог на дне акопа нібы і не крануты зусім, і зямлю каля акопа не зачапілі міны. Што ж тады атрымлівалася, што Геніатулін збег? Алёша вырашыў, што яму пра гэта неабходна далажыць старшаму, і ён папоўз у накірунку акопа Ушакова. Ён знайшоў Ушакова мёртвым на зямлі ля акопа. І тады Алёша занепакоіўся, а што калі і жаваранкі больш няма, што калі ён застаўся зусім адзін, а ён жа яшчэ сыры, толькі з зімы ў партызанах, і навошта ён папрасіўся ў гэты заслон, што ён цяпер будзе рабіць адзін. І Алёша накіраваўся да жаваранкі, але тут над галавой засвісталі кулі, немцы зноў пачалі біць з мінамётаў, і Алёша праваліўся ў пясчаную варонку. Калі ўсё навокал сціхла, Алёша выбраўся з варонкі, і ён дапоўз да жаваранкі, знайшоў яго ў акопе, засыпаным зямлёй. Жаваранка быў кантужаны. Алёша дапамог яму выбрацца з акопа, але жаваранка на ногі змог стаць не адразу, усё цела нібы адзервянела. І тады Алёша расказаў жаваранку, што Ушакоў і Гурбан забітыя, а Геніатулін, верагодна, збег. Жаваранка і Алёша пакінулі лінію, накіраваліся да сваіх. Найперш трэба было дзесьці пахаваць Ушакова, якога яны неслі з сабой. У Алёша ўжо пачынала круціцца ў галаве, а жаваранка, здаецца, і не адчуваў ніякай стомы, быццам бы і не быў кантужаны. І тут Алёша успомнілася, як да іх у вёску прыйшлі немцы. У той жа дзень яго маці дала прытулак Ушакову і тым вайскоўцам, якія прыйшлі разам з ім. А праз год Ушакоў зноў з'явіўся і прывёз з сабой партызан. Затым цягам года Алёша пабываў на некалькіх аперацыях разам з партызанамі і аднойчы вырашыў, што і сам пойдзе ў лагер. Сказаў аб сваім рашэнні маці і пашоў у адказ: 5 гадоў без бацькі, пойдзеш у лагер і сябе жывога пахаваеш. На трэція суткі маці перастала плакаць, і Алёша пайшоў у партызаны. Жаваранка і Алёшу пахавалі Ушакова на пагорку ля дарогі пад 3 асінамі, і пакуль жаваранка капаў магілу, Алёша сачыў за немцамі, і калі ён заўважыў, што прыехалі нямецкія машыны забіраць сваіх забітых, ён сказаў пра гэта жаваранку. Было цёмна, але нямецкія машыны падсвечвалі фарамі, і было добра заўважна. Тады жаваранка паставіў ручны кулямёт і прыцэліўся. Ад стрэлу заклала вушы. Адна машына загарэлася, астатнія тут жа патушылі фары, і іх больш не было бачна. А затым жаваранка і Алёша выйшлі на дарогу, і жаваранка ішоў і нібы спаў ідучы. Яму трызнілася, успаміналася штосьці з мінулага мірнага жыцця. Вось ён у жніўні працуе ў полі, а вось зімой ён нясецца на санях з гары, а побач сядзіць Кланя з маленькай дачкой у руках. І жаваранка падумаў, што ўсё гэта яшчэ будзе. Проста зараз яму трэба прайсці праз усе гэта выпрабаванні, прайсці вось так з аўтаматам у руках, а потым ён зноў павязе ў вазку Кланю з Антонінкай, зноў павязе снапы, і дарога будзе пахнуць не гарам, а пылам і ячменем. Раптам наперадзе блізка ўзляцела ракета, і жаваранка ўбачыў, што немцы пачалі хавацца ў акопы. Жаваранка тады зарадзіў чаргой з аўтамата. Немцы адказалі залпам з кулямётаў. Жаваранка і Алёша пабеглі, прытаіліся ў бярэзніку і вырашылі, што застануцца тут, пакуль не пачне світаць. У хуткім часе жаваранка моцна заснуў, а Алёша ляжаў і глядзеў на дарогу. Узляталі ракеты пастаянна па ўсім полі, і было заўважна, што немцы акапаліся на подступах да Пяшнога. Алёша ляжаў, думаў, і раптам яму ўспомнілася, што ў вёсцы яго ўсе чамусьці называлі лётчыкам. Хтосьці сказаў аднойчы, што Алёша вучыцца, таму што ён быццам бы хоча стаць лётчыкам. А ён ніколі не думаў пра гэта. Ён проста хацеў вучыцца, вось і ўсё. А цяпер Алёша ляжаў, глядзеў у зорнае неба, і раптам ён зразумеў, што яму сапраўды хацелася б стаць лётчыкам. Пачынала світаць, і Алёша не заўважыў, калі жаваранка перастаў храпець. Ён пачаў яго будзіць, але жаваранка не прачынаўся. І раптам Алёше падалося, што жаваранка перастаў дыхаць. А жаваранку снілася яго звычайнае вясковае жыццё, як ён перад Новым годам кабана разбіраў, а таксама як ён на касавіцу з іншымі мужикамі збіраўся.
Сонца засвяціла ў вочы, і жаўранка падхапіўся, адразу ж узяў у рукі аўтамат, здзівіўся, чаго гэта на яго Алёша так глядзіць. «Ды жывыя, чорт мяне не возьме», – сказаў жаўранка. «Гэта ўсё кантузія. Чую, што нібы адубеў увесь». А над Пячным ляталі самалёты, і з іх на зямлю падаў агонь. Жаўранка і Алёша ішлі далей бярэзнікам з краю, спусціліся ў лагчыну, падышлі да поля і ўбачылі, што на зямлі сядзіць шмат варон. Яны падышлі бліжэй і зразумелі, што гэтыя вароны абляпілі мёртвых. Іх было 12 чалавек. Усе ляжалі тварам угару, раздзетыя да пояса, цела, грудзі былі спаласаваны нажамі, ва ўсіх выкалаты вочы. Сярод іх быў і Гініятулін, а таксама іншы з брыгаднай разведкі, іх пазнаў жаўранка. Атрымлівалася, што Гініятулін нікуды не збег, ён выконваў заданне, на якое, верагодна, яго паслаў Ушакоў. Жаўранка і Алёша закапалі забітых у траншэі, а потым яны падарвалі нямецкую машыну, і зноў ім удалося уцячы з-пад абстрэлаў. Праз 2 сутак яны паспяхова дабраліся да сваіх, а яшчэ праз тыдзень іх брыгада пайшла на прарыў. І так завяршаецца першая частка аповесці. Другая частка называецца «Дома». Жаўранка вярнуўся дадому. Яго адпусцілі толькі на 2 сутак, таму што вайна яшчэ не скончылася. Што будзе далей, было не зусім зразумела. Яго альбо камісуюць за кантузіі, альбо на фронт адправяць. Жаўранка, як толькі ўвайшоў у вёску, яго адразу ўразіла, як ціха і пуста было там. Ён падышоў да свайго двара і ўбачыў, што хата яго згарэла, застаўся толькі хлеў. Адчыніў дзверы ў хлеў і адразу ж заўважыў Кланю. Дзеці спалі на сене. Кланя плакала, думала, што ўжо не ўбачыць мужа жывым. Жаўранка расказаў жонцы, што праз 2 дні яму неабходна будзе накіроўвацца ў раён, у Плешчыніцы. Там у палявым ваенкамаце будуць вырашаць, куды яму, на фронт альбо дадому. Хутчэй за ўсё, на фронт адправяць, так ён думаў. Пазней ён ляжаў на сене побач з сынам, глядзеў на яго, успамінаў, як ён нарадзіўся 6 год таму, глядзеў на малую Антонінку, думаў пра Кланю. Праз 2 дні ён пойдзе з дому, а там апрануць у ваенную форму, і невядома, калі ён ужо тут з'явіцца. Алёша таксама трапіў дадому, ён пакінуў атрад самавольна. Ён хацеў даведацца, як там Альдзя, што з ёй здарылася, ці ўсё добра. Маці сказала, што Юлька вярнулася, а вось дачку дзесьці страціла, і Алёша адразу неяк абмяк. Ён сядзеў ля стала, а маці расказвала пра тое, як яна жыла тут з немцамі ў адной хаце. Яна вырашыла не пакідаць вёску. Прыйшлі немцы і з яе хаты штаб зрабілі. Шмат яна чаго нагледзелася, бачыла, як вярталіся з кіёчкамі ў крыві. Алёша падумаў, што, магчыма, адным з такіх кіёчкаў і выкалалі вочы Гініятуліну. А потым маці расказала, што хата жаўранкі згарэла. Напэўна, немцы яе спалілі, знішчалі за сабой сляды, бо яны ў гэтай хаце такое выраблялі, шмат там крыві пралілося. Алёша слухаў і думаў пра тое, што Альдзя не вярнулася, што партызан больш няма, і што яму цяпер адна дарога на фронт. Канешне, да арміі яшчэ 2 гады, магчыма, не возьмуць, але ён ведае, што сказаць. Калі папросяць дакументы, ён скажа, што згарэлі дакументы. Возьмуць, куды дзенуцца, добраахвотнікаў усіх бяруць. Алёша накіраваўся да Альдзінай хаты, і чым бліжэй ён падыходзіў, тым больш расла ў яго душы трывога. Ён падышоў да варот і раптам убачыў, што сядзіць на бярвенні, апёршыся локцем на калені, Альдзя. Яны доўга моўчкі глядзелі адзін на аднаго, а потым Альдзя прамовіла: «Алёша жывы вярнуўся». Ён сеў побач, і яна расказала, як ля Пячнога яны з маці разлучыліся. Як гэта здарылася, яна не ведае, бо яны беглі, трымаючыся за рукі, і раптам Альдзя засталася адна. А потым яе выратаваў адзін партызан, а сам загінуў. І затым Альдзя нечакана для сябе немца забіла. Яна прасіла, каб Алёша нікому ніколі пра гэта не расказваў, пра тое, што яна чалавека забіла, бо яна ж не хацела забіваць, ды і не забіла б ніколі. І яна нікому пра гэта не раскажа, акрамя Алёшы, і ніколі пра гэта не забудзе. Алёша сказаў Альдзе, што ён вырашыў на фронт пайсці, прыйшоў, каб развітацца. Альдзя адказала: «Цябе ж не возьмуць», і тут жа падумала: возьмуць, і яны больш ніколі не ўбачацца. А на наступны дзень жаўранка прачнуўся першы, затым устала Кланя. Яны дасталі прыхаванае жыта і ўзяліся складаць печку. Трэба было на нечым ежу гатаваць. Час ад часу Кланя плакала. Зноў яна застанецца адна, зноў трэба неяк выжываць.
і жыць няма дзе, і муж невядома ці вернецца з фронту. Да іх падышла Галіна Александрова і сказала, што яе Грыша Геніятолін так і не вярнуўся, напэўна, не жывы. Жаворонка не мог узняць вачэй. Ён падумаў, што не можа ён цяпер нічога расказаць Галіне. У яго язык не паварочваецца. А потым на агародах за вуліцай яны заўважылі немцаў, і Жаворонка кінуўся ў хлеў за аўтаматам. А да гэтага моманту Алёша паспеў раздабыць для маці каня, і вось як гэта было. Вельмі рана Алёша выйшаў, стаяў ля плоту з аўтаматам на плячы, збіраўся адыходзіць у лагер. Яго маці ў гэты час ужо ўгнулася ў гародзе і бедавала, што няма ні аднаго каня ў вёсцы, як яны выжываць будуць, невядома, і што цяпер рабіць, напэўна, з голаду памруць. Алёша пайшоў у лагер, і так здарылася, што па дарозе яго прыпыніў немалады ўжо высокі салдат Трафімыч. І Алёша шчыра з ім разгаварыўся. Расказаў, што ў іх вёсцы бабы ўжо самі запрагацца хочуць замест каня, і яму тэрмінова трэба конь. Трафімыч з некім дагаварыўся, і праз некаторы час Алёша ўжо вярнуўся з канём і вадзіў цяпер каня па баразне, дапамагаў маці. І вось у нейкі момант ён падняў галаву і пачуў, што маці сказала: «Немцы, бяжы, сынок». Але Алёша ўцякаць не стаў. Ён зарадзіў чаргой з аўтамата па немцах. Тыя паднялі рукі, здаліся ў палон. Іх было 7. Калі Жаворонка выйшаў з хлева з аўтаматам у руках, ён убачыў немцаў, якія ішлі з рукамі ў гору, а вёў іх Алёша. Алёша быў яўна задаволены сабой, і ён расказаў Жаворонку, што вядзе немцаў здаваць у лагер. Жаворонку гэта не падалося такой ужо добрай ідэяй. Ён параіў Алёшу спачатку абшукаць іх, раптам ёсць прыхаваная зброя. Немцаў завялі да Юлькі на двор. У Жаворонкі з'явілася трывога, ён прачуваў, што гэтая гісторыя з немцамі для іх, напэўна, добра не скончыцца. У немцаў нічога не знайшлі, Юлька ўсё намагалася напаіць і накарміць немцаў, шкадавала, бо ўсё ж такі людзі. Вынесла вады, немцы напіліся, а зварнай бульбы яна дала з сабой. Жаворонка думаў, што рабіць з гэтымі немцамі. Разумеў, што аднаго Алёшу з імі ён не адпусціць. Вырашыў, што павядуць іх да шашы. У такім разе, сказаў Алёша, неабходна накіроўвацца ў вёску Найдорф, там часць стаіць. Ведаў гэта, таму што раніцай размаўляў з салдатам Трафімычам, і гэта было якраз ля вёскі Найдорф. Гэта вёска размяшчалася ў глухім кутку непадалёк Вілі. Расказвалі, быццам бы яна была заснавана яшчэ да 1914 года. У тым месцы аселі немцы, пабудавалі 3-4 хаты, і з цягам часу вёска разраслася. І тут да Жаворонкі падышоў адзін з палонных немцаў, учуў знаёмую назву Найдорф. І ён пачаў штосьці гаварыць пра тое, што вайна скончылася, і ён накіроўваецца дадому, у вёску, якая таксама называецца Найдорф. Жаворонка яму адказаў: «Твой Найдорф далёка, пойдзем у наш». І тут прыбегла Кланя, загаласіла. Яна даведалася пра тое, што муж збіраецца весці палонных немцаў, сказала, што не пусціць яго нікуды. А потым яна ў роспачы пачала біць хусткай таго старога немца, што падышоў да Жаворонкі. Галіна крыху супакоіла Кланю, і жанчыны выйшлі са двара. Алёша ішоў і пасміхаўся. Ён расказваў Жаворонку пра тое, як ён зарадзіў па немцах з аўтамата і не зачапіў уже нікога, магчыма таму, што рукі крыху дрыжэлі ад работы. Жаворонка папракнуў Алёшу, што занадта ўжо ён гарачы, трэба быць больш асцярожным. Увесь час побач з Жаворонкам ішоў стары немец, быў сярод палонных і зусім маладзенькі, якому чамусьці цяжка было ісці. Ён то за грудзі хапаўся, то нагу адстаўляў. Потым высветлілася, што ён быў ранены. «Бітыя», падумаў Жаворонка, і ўжо амаль пашкадаваў, што ён вырашыў ісці разам з Алёшам. Магчыма, хлопец з такімі і сам бы справіўся, а ён бы дапамог тым часам Клані, бо яшчэ столькі работы трэба было перарабіць. Яны ўжо былі ў лагчыне, дзесьці там раніцай Алёша і сустрэў Трафімыча. І вось спераду на дарозе ля самага жыта Алёша заўважыў, як штосьці бліснула. Потым яшчэ раз, а затым ён убачыў у жыце 4 немцаў з аўтаматамі. Пачуў, як Жаворонка закрычаў, пачалі страляць. Аказалася, што гэтых немцаў у жыце было шмат, і тут Алёша адчуў, што яго штосьці ударыла ў жывот. Жаворонка паспеў падумаць, што гэтыя немцы, напэўна, выходзілі з акружэння і накіроўваліся ў Маладзечна, а затым Жаворонку ранілі, і ён апынуўся ў баразне. Калі ён выпаў з гэтай баразны, навокал ужо было ўсё ціха. Ён паспрабаваў падняцца на ногі, але не змог. Ён ляжаў і прыслухоўваўся да таго, як у Найдорфе разгараўся бой, і дзесьці блізка ракаталі танкі.
Ён паспрабаваў падняцца яшчэ раз і на гэты раз змог стаць на ногі, убачыў старога немца, які ўвесь час ішоў побач з ім. У руках гэтага немца быў Алёшын аўтамат, і ляжаў ён так, што Жаваранка на імгненне падумаў, што, магчыма, гэты немец адстрэльваўся разам з ім, Жаваранкам, ад эсэсаўцаў. Потым Жаваранка убачыў мёртвага Алёшу, паспрабаваў ступіць да яго, але тут у яго зямля паплыла пад нагамі. Падаючы, ён паспеў заўважыць у лагчыне танкі, падумаў «нашы». А затым ён адчуў, як яго паднялі і кудысьці паклалі, мабыць, на танк. А завяршаецца аповесць так. Сонца вісела нізка над Венеры, а ў баку Найдорфа ўсё грукала і грукала. Па дарозе з Венеры подбегам ішла Кланя, спатыкаючыся. Яна ўсё ўглядалася ў лес ля Найдорфа і думала, што там робіцца. На руках у яе была маленькая Антонінка, а побач скакаў па пяску Валодзя, ён бег пераймаць бацьку. На гэтым усё. Глядзіце іншыя відэа на канале, і калі вас цікавіць тэма Вялікай Адчыны вайны і тое, як беларускія пісьменнікі раскрываюць яе ў сваёй творчасці, раю паглядзець таксама пераказ аповесці Васіля Быкава «Сотнікаў».